Я прапаную вашай увазе зусім яшчэ малавядомую пісьменніцу Ольгу Алізар. У нашай бібліятэцы ёсць яе кнігі «А тебе, моя милая родина», «Я дачка сінявокай краіны». Гэта пісьменніца піша кнігі пра сваю любоў да айчыны, да родзіны, патрыятычнай тэматыкі. Чытайце, захапляйцеся, бо тут змешчаны самыя натхняльныя радкі, самыя цудоўныя вершы, нарысы, апавяданні. «Я дачка сінявокай краіны» – гэта зборнік, які натхняе беларусаў пра любоў да радзімы. Хай кожнае слова знойдзе сваё месца ў вашых сэрцах, а там, дзе маё словы, там заўсёды буду я, казала Ольга Алізар. Чытайце, і вы будзеце задаволены. Свой першы зборнік Ольга Алізар прысвяціла сваёй роднай вёсцы, там, дзе яна нарадзілася, вёсцы Раздзялавіч. І ён быў надрукаваны на рускай мове. Але ж з цягам часу, пасля як яна друкавалася, яна зразумела, што яна дачка сінявокай краіны. І яна пачала друкавацца толькі на беларускай мове.